Здароўкі, вы слухаеце падкаст цэнтра новых ідэй пра тое, як жывуць беларускія рэгіёны і што ім або нам з імі рабіць. Чым жыве не сталіца, якія ў іх праблемы і ў чым яны наадварот крутыя. Пра ўсё гэта мы заўжды размаўляем з экспертамі і нашымі рэгіянальнымі лідарамі. Падкаст для вас вядзе Еўген Меркіс. Паехалі! У нашых суседзяў ва ўкраіне вайна. Самая сапраўдная, з кроўю, боллю і стратамі. Ужо цяпер зразумела, што гэты канфлікт мае і будзе мець вялізны ўплыў на ўвесь рэгіён, і беларусі чакаюць істотныя цяжкасці і змены. Застаецца спадзявацца, што нашым паўднёвым братам хутчэй удасца дамагчыся міру і заняцца адбудовай сваёй краіны. Для нас жа па-ранейшаму застаецца важным аналізаваць тое, што адбываецца ў Беларусі і асабліва ў яе рэгіёнах. Толькі разумеючы ў дэталях тое, што мы маем, і як гэта можна змяніць, у нас ёсць шанец нарэшце пачаць жыць годна і свабодна ў будучыні і адбудаваць тую самую Беларусь, у якой усе хочуць жыць. Сёння я хацеў бы паразмаўляць пра грошыкі, а дакладней пра бюджэты. Што ў нас з імі ў цэлым, як пачуваюцца рэгіёны, што іх у звязку з гэтым чакае. А дапаможа нам у гэтым кіраўнік праектаў «Кошт» урада ды онлайн-платформы Petitions Buy Уладзімір Кавалкін. Давай, можа, пачнем з базіса. Адкуль у нас наогул бяруцца грошы ў бюджэце, як гэта працуе ў сталіцы ды рэгіёнах? Падаткаў, як казала Маргарет Тэтчер, няма дзяржаўных грошай, ёсць грошы падаткаплацельшчыкаў. То бок, усе тыя грошы, якія знаходзяцца ў нашым бюджэце, яны сплочаны альбо фізічнымі асобамі, то бок людзьмі, альбо юрыдычнымі асобамі, то бок уладальнікамі бізнесу. Бо калі б уладальнікі бізнесу не мусілі плаціць падаткі, гэтыя грошы засталіся ў іх. То бок, все грошы, яны ад людзей. Нягледзячы на тое, гэта грошы фізічных асоб наўпрост, альбо гэта грошы ад фізічных асоб не наўпрост, а праз юрыдычныя асобы. То бок всякие кампаніі, фірмы, арганізацыі і гэтак далей. Ну а далей ужо гэтыя грошы збіраюцца ў мясцовыя бюджэты і ў рэспубліканскі бюджэт. У розных адсотках гэта залежыць ад падатка. Напрыклад, падатак на даданую вартасць, ён сплочваецца адначасова і ў мясцовыя бюджэты, і ў рэспубліканскі бюджэт. А вось падатак падаходны, ён сплачваецца ў мясцовыя бюджэты. Бок ёсць такі дзяржаўны механізм пераразмеркавання грошай, частка падатку плаціцца ў мясцовы бюджэт, іншая частка плаціцца ў рэспубліканскі бюджэт. Ну і вось такім чынам фармуюцца як мясцовыя бюджэты, да іх адносяцца і раённыя бюджэты, і абласныя бюджэты, і бюджэты гарадоў, і рэспубліканскі бюджэт. А вось на тваю думку, наколькі справядліва ў нас вытрымліваюцца гэтыя прапорцыі, бо існуе таксама думка, што ўсё зводзіцца ў Менск і што там самастойна вырашаюць, каму колькі дастанецца. Што датычыцца беларускай сістэмы фармавання мясцовых бюджэтаў, то яны фармуюцца каля 2/3 за кошт собраных падаткаў на тэрыторыі і 10% з рэспубліканскага бюджэта рознымі субсідыямі, субвенцыямі, трансфертамі і гэтак далей. Для чаго гэта робіцца? Па-першае, гэта робіцца, каб выраўніць патэнцыял розных рэгіёнаў. Напрыклад, ёсць багаты рэгіён, не ведаю, там, Мінск як горад. Ёсць бедныя рэгіёны, напрыклад, Шчучыншчына, так? Разумела, што і там жывуць людзі, але грошай значна больш у мінскім бюджэце. І вось, каб былі грошы таксама і ў мясцовым бюджэце, то бок частка грошаў трапляе ў рэспубліканскі бюджэт, а потым пераразмяркоўваецца. То бок трохі грошаў забіраецца ад тых, у каго ёсць прафіцыт бюджэтны, і даецца тым, у каго дэфіцыт. Как, напрыклад, там людзі сталога ўзросту, каб дзеці таксама мелі доступ да адукацыі, да аховы здароўя і гэтак далей. То бок
гэта такі пазітыўны бок гэтага пераразмеркавання. Есть другі бок, іншы бок, негатыўны бок. Гэта калі вось гэтую траціну могуць урэзаць. Ну, напрыклад, не ўсю траціну, а там, не ведаю, 10%, 15%. Ну і каб, напрыклад, мясцовыя органы ўлады былі такімі больш лаяльнымі, ім, напрыклад, могуць выдаткаваць больш грошай. Альбо калі яны не надта лаяльныя, то ім могуць скараціць якія-небудзь субвенцыі, каб стварыць такія штучныя праблемы на месцах. Ось, калі там, не ведаю, не надта добра паказчыкі выконваеш, там, не ведаю, калі, напрыклад, з'явілася нейкая палітычная самастойнасць, то наступным годам могуць даць выдаткаваць менш грошай, ну і такім чынам наказаць. Працуе гэта неяк так. Ну, ўсё ж такі атрымліваецца нейкая рацыйная і досыць лагічная сістэма. Што ж тады не так з нашай сістэмай фармавання і выканання бюджэтаў, асабліва ў рэгіёнах? Ну, самае галоўнае гэта тое, што няма незалежнасці ў мясцовых бюджэтаў, той, якая павінна быць, якая ёсць, напрыклад, в Украіне, якая ёсць у любой краіне на захад ад Беларусі. Бок мясцовыя бюджэты павінны трымацца, выканоўвацца, выдаткоўвацца грошы адтуль мясцовымі саветамі дэпутатаў і гэтак далей. Праблема ў Беларусі на мясцовым узроўні, яна такая самая, як і на рэспубліканскім узроўні. Ні парламент, ні саветы дэпутатаў, яны не кантралююць збор грошай і выдаткаванне грошай. Это іх галоўная функцыя. У межах бюджэтнага працэсу усе сметы бюджэта на наступны год, праект бюджэту на наступны год, яны рыхтуюцца мясцовым исполкомам і ўжо аддаюцца мясцовым дэпутатам. І мясцовыя дэпутаты, яны не вельмі ўплываюць на гэты працэс. Яны не могуць, напрыклад, спрачацца з мясцовымі чыноўнікамі наконт таго, ну, вось, не ведаю, вось, гэты пункт зменшыць, а гэты павялічыць, напрыклад, не ведаю, там, менш грошай патраціць. Ну, напрыклад, не ведаю, там, на аднаўленне дарогі, але больш патраціць грошай, напрыклад, на аднаўленне дзіцячага садку. Ось, то бок яны такія, ведаюць, андроіды. Ось, падмахнуць, згадзіцца, правесці працэдуру і гэтак далей. То бок няма вось гэтай незалежнасці, а яна павінна быць. То бок мясцовыя органы ўлады, павінна быць мясцовае самакіраванне, а не мясцовае кіраванне. Патрэбна разбурыць вось гэту вертыкаль улады, якую ствараў Лукашенко цягам усяго свайго прэзідэнцтва. Бо мясцовыя органы ўлады і мясцовае самакіраванне, яно павінна быць такім самым незалежным, як, напрыклад, і рэспубліканскі парламент, і судовая ўлада. І вось гэта з'яўляецца вялікай праблемай. Адсутнасць незалежнасці мясцовых органаў улады. І гэта азначае, што яны ўвогуле не падпарадкоўваюцца мясцоваму насельніцтву, то бок яны не глядзяць у бок звычайных людзей, звычайных грамадзян і не клапоцяцца аб іх праблемах. Вось, яны не адчувальныя да клопату мясцовых жыхароў. Чаму? Таму што ўсе грошы пераразмяркоўваюцца, не ўсе, а частка грошай пераразмяркоўваюцца працэнтам, таму што свае пасады яны маюць не праз выбары, а праз прызначэнне, і вось маем, што маем. Пры такой менскацэнтрычнасці ці пагодзішся ты тады з папулярным штампам, што рэгіёны кормяць Менск? Ці ўсё насамрэч наадварот? Я не пагаджаюся з менскацэнтрычнасцю, я бы пагадзіўся з лукашэнкацэнтрычнасцю, бо Менск, ён такі самы, як і рэгіон. То бок гэта, ну, як у нас Менск лічыцца як область. То бок у нас 6 абласцей і ось 7 Менск.
Калі мы кажам про Мінфін, то ў гэтым ёсць цэнтрычнасць, але зноўку гэта цэнтрычнасць яна падпарадкаваная Лукашэнку асабіста. Што датычыцца Менску, то тут працуе такая штука, што падаткі карпаратыўныя плацяцца па месцу знаходжання рэгістрацыі кампаній. І звычайна большасць кампаній зарэгістравана ў Мінску. І праз гэта Менск атрымлівае больш грошай, напрыклад, чым якія-небудзь раённыя цэнтры альбо абласныя цэнтры. Напрыклад, калі паглядзець на якую-небудзь вялікую такую сетку крамаў а-ля Евроопт, то калі мы кажам про цэнтралізаваную структуру, калі мы кажам про рэгістрацыю того ж Евроопта ў Менску, то можна сказаць, што нягледзячы на тое, што грошы зарабляюцца і ў Гомлі, і ў Жабінцы, і ў Шчэчыне, карпаратыўны падатак плаціцца ў Менску. Праз гэта ў Менску больш грошай, так? Але што датычыцца бюджэту Менску, то ён бездатацыйны, больш за тое частку грошай, якія зарабляе Мінск, штучна забіраюць у цэнтральны бюджэт. Там нават пераразмеркаванне падаткаў такое, што Менск атрымоўвае долю падаткаў меншую, чым, напрыклад, Гомель. То бок грошы ствараюцца насамрэч і на месцах, і ў Менску. А то, як пабудавана гэтая штучная сістэма прыняцця рашэнняў, гэта іншае пытанне, я б так сказаў. У мяне ёсць яшчэ цікавы кейс, як у жыхара абласнога цэнтра. У нас у Гомлі заўважыць размеркаванне грошай з бюджэта гораду можна проста паназіраўшы за вуліцай. Вясною, ранняй, у нас пачынаюцца актыўныя будаўнічыя і рамонтныя працы. Дарогі там латаюць, і ўсё такое. А другі масавы выхад адбываецца напрыканцы года чамусьці. То бок лістапад, снежань, калі ўжо маразы прыходзяць, снег ляжыць часам. І тут раптам пачынаюць мяняць дахі ў дамоў, цеплатрасы там рыюць, рамантуюць, дрэвы нават содзяць. Чаму так? Таму што ёсць фонды, якія патрэбна асвоіць. І то бок, калі бачыць, што застаюцца якія-небудзь грошы ў мясцовым бюджэце, гэтыя грошы патрэбна асвоіць. Для чаго патрэбна асвоіць? Бо гэтыя грошы, калі іх не асвоіць, яны знікнуць. Згараць. Гэта першая праблема. А другая праблема, што калі іх не асвоіць, то наступным годам выдаткуюць менш грошай з цэнтральнага бюджэту. Скажуць, вось вы і так ўсё робіце добра, вам дадатковыя грошы не патрэбны. Праз гэта ўсе чыноўнікі стараюцца напрыканцы года асвоіць все бюджэты. Што з гэтым можна было б рабіць? Напрыклад, можна было б пакідаць гэтыя грошы на наступны год, калі які-небудзь бюджэт, я ведаю, збярог шэндзіў які-небудзь грошы і не выдаткаў усе грошы, то гэтыя грошы маглі перайсці на наступны год, і наступным годам, напрыклад, можна было як-небудзь выкарыстаць гэтыя грошы. Але ў бюджэтным кодексе Беларусі гэта не прадугледжана. Праз гэта і выдаткі напрыканцы года. Лічыцца, што пэўную частку грошай часта з'ядае карупцыя, і мы рэгулярна можам пачуць, што гэта асабліва ўласціва нашай усходняй краіне суседцы. А наколькі карупцыя характэрная для нашых рэгіянальных структураў улады? Гарвыканкамаў, райвыканкамаў? Калі казаць пра Беларусь і пра даследаванні Transparency International, то для краін з такім рэйтынгам, як у нас, звычайна на карупцыі губляецца 10-15% ад выдаткаваных бюджэтам сродкаў. То бок у сярэднім. Можна падлічыць, колькі грошай з гомельскага бюджэта, напрыклад, траціцца, па-першае, на карупцыю, і, па-другое, там яшчэ ёсць праблема такіх трат неналежных трат. То бок, калі мы кажам пра, напрыклад, пакласці асфальт зімой у маразы, то гэта неналежныя траты. Калі гэта сумаваць гэтыя неналежныя траты, так,
закупкі такого, чаго не патрэбна закупаць, закупкі якога-небудзь, не ведаю, прадукта альбо паслугі нізкай якасці, спробы патраціць напрыканцы года ўсе грошы, плюс дадаць коррупцыю, то гэта вось будуць страты каля 15% ад бюджэту. А няўжо гэта ніхто не адсочвае? Чаму тая ж самая пракуратура, асабліва нічога не робіць, калі ты ж нейкія мясцовыя чыноўнікі спрабуюць сабе рэгулярна новыя аўтамабілі набываць, калі, відавочна, можна набыць таннейшыя? Магчыма, ёсць якія-небудзь дамоўленасці, пра якія мы не ведаем. Не ведаю, што тут адказаць. Будзе каманда пасадзіць тут. А калі не садзіць, значыць, няма каманды. А ў дыктатурах гэта так працуе. Гэта працуе не ад выдарэння якога-небудзь, так, ад каманд. Ёсць каманда, саджаюць, няма каманды, не саджаюць, а папачка такая справа, так, і яна ёсць на кожнага чыноўніка. Пасадзіць не праблема. А вось сістэма з публікацыяй тэндараў на закупку таго, што неабходна гарадам ці раёнам, наколькі яна дапамагае змагацца з карупцыяй і неяк, ашчадна ставіцца да выкарыстання сродкаў? Яна эфектыўная ў нашай краіне ці не? У нашай краіне яна не вельмі эфектыўная, але ўвогуле гэта можа быць эфектыўная сістэма, калі, па-першае, уся інфармацыя публікуецца, нават публікуюцца транзакцыі, тобто можна бачыць, хто ўдзельнічаў у тэндары, напрыклад, альбо аукцыёне, хто перамог, за якія грошы, як змяніўся кантракт, не змяніўся, колькі грошай было пералічана на рахунак. Калі вось гэта ўся інфармацыя адкрыта, так, гэта першая ўмова. І другая ўмова, калі ёсць, напрыклад, такія журналісты, альбо грамадзянскія актывісты, якія робяць даследаванні, так, то гэта можа дапамагаць. Журналісты і актывісты робяць першы крок, яны знаходзяць такія падазроныя выпадкі, а потым яны пішуць пра гэта артыкулы і адначасова падаюць якую-нибудь заяву у прокуратуру альбо у паліцыю. Вось калі гэта так працуе, то гэта дапамагае знізіць карупцыю. Што датычыцца беларускай сістэмы, то там яшчэ працаваць і працаваць з розных бакоў. Якімі табе бачацца нейкія тренды і актуальная сітуацыя з грашыма ў краіне, з бюджэтамі? Што нас будзе чакаць у гэтым годзе ў рэгіёнах? Цяжка прадказаць, што там будзе, бо маем зараз вайну, маем зараз эканамічную вайну. Што чакаць? Чакаць, што тэмпы росту ВУП, то бок ВУП можа знізіцца 10 на 20%, і экспорт можа знізіцца 10 на траціну. Калі гэты спад адбудзецца, то бок і мясцовыя бюджэты атрымаюць 10 на 20% грошай меней, чым яны планавалі. Я кажу пра грошы пералічаны ў даляры, бо зразумела, што рублі друкаваць увогуле не праблема, але колькі гэта рубель будзе каштаваць, мы разумеем надрукованы. Да чаго гатовіцца, да чаго рыхтавацца, да спаду 10% на 20%. А гэты спад, ён будзе раўнамерны паўсюль? То бок усе аднолькава збяднеюць там на траціну, ці як? Ці ў нас нейкія рэгіёны будуць у больш цяжкай сітуацыі за іншыя? Зразумела, што нераўнамерны, але наколькі нераўнамерны, мы не ведаем, бо няма ніякай мадэлі, якая могла б прадказаць гэта. Няма такой эканамічнай мадэлі. То бок мы гэта ўбачым. Мы ўбачым гэты сярэдні паказчык, а ў кагосьці там будзе спад на 5%, у іншых будзе спад на 30%. Але ў каго наколькі, гэта ведаюць толькі тыя людзі, якія знаходзяцца на месцах. Яны бачаць бягучую сітуацыю, што ў іх там адбываецца з вытворчасцю, з паслугамі, з ВУП і з рэгіянальным ВУП. І вось яны могуць бачыць у такім бягучым рэжыме. Так, зараз праз вайну сітуацыя сапраўды цяжкая і
нас чакаюць яшчэ горшыя наступствы, відаць. А калі казаць пра будучыню, вось бедным гарадам ці мясцовасцям, адкуль ім наогул браць грошы ў ідэале? Яны заўжды будуць датацыйнымі? Кожнаму рэгіёну трэба шукаць нейкія такія пункты, кропкі для росту. Але зразумела, што зараз іх шукаць ўвогуле немагчыма, бо вайна. Так, бо вайна, бо санкцыі, і што там рабіць? Ну, жыць натуральнай гаспадаркай, жыць, не ведаю, бульбу сажаць на агародах людзям. І згадваць, што там было на пачатку 90-х, як жылі. Вось так і жыць далей. Пасля вайны што будзе? Ну, гэта ўжо будуць эксперты, эканамісты разам з людзьмі, разам з бізнесам ламаць сабе голову і шукаць тыя самыя кропкі для росту. Зараз сказаць гэта немагчыма ўвогуле. Ну вось, давай, можа, пра гэтую будучыню трохі і паразмаўляем. Ты сёння ўжо прыгадваў некаторыя кірункі для рэформаў, каб нашыя бюджэты былі большымі і эфектыўней выконваліся. Ты прыгадваў стварэнне і пашырэнне працаздольнай сістэмы мясцовага самакіравання, а якія рэформы яшчэ патрэбныя? Якая можа быць іх чарговасць мае быць? Рэформы патрэбны ўсяго, бо цягам гэтых дзесяцігоддзяў не рабілася амаль нічога. То бок, за што не бярыся, ўсё трэба рэфармаваць. І судовую сістэму, і сацыяльнага забеспячэння, і аховы здароўя, і адукацыі, і сацыяльнай падтрымкі, і вядзення бізнеса, і фінансавай сістэмы дзяржаўнай, і там то, што по-ангельску называецца checks and balances, так, стрымкі і супроцьвагі. Ну, трэба рабіць усё. То бок, трэба пачынаць, вось як з 90-х, з такого чыстага ліста і будаваць краіну. То бок, тут немагчыма ўжо зрабіць нешта, не ведаю, там, трохі падлатаць нейкі закон, і ўсё закаласіцца, ўсё запрацуе. Не, такога не будзе. На жаль, такога не будзе. Трэба рэфармаваць амаль усё. Але ж скептыкі тут могуць сказаць, што гэта тыповыя словы сапраўднага ліберала, які ўсім незадаволены, паўсюль бачыць толькі негатыў і ўсё хоча змяняць проста дзеля зменаў. Вось што ты скажаш тым, хто задасць пытанне, якім чынам рэформа судовай сістэмы дапаможа рэгіёнам быць багацейшымі? Гэта абсалютна проста. Калі у вас ёсць незалежны суд, то у вас растуць інвестыцыі. Чаму растуць інвестыцыі? Бо той, хто укладае грошы ў бізнес, ён адчувае сябе абароненым перад чыноўнікамі мясцовымі, перад бандытамі. То бок, калі які-небудзь местны чыноўнік, як кажуць, захоча, не ведаю, там, аджаць бізнес, адняць якую-нибудь маёмасць, то пры наяўнасці эфектыўнага суда бізнесмен можа адстаяць свае правы. І зразумела, што калі ёсць незалежны суд, то ёсць інвестыцыя. Калі ёсць інвестыцыі, то ёсць працоўныя месцы, так? І людзі зарабляюць сабе грошы на жыццё. Акрамя таго, яшчэ ёсць і падаткі, бо бізнес працуе, людзі плацяць падаткі, і эканоміка расце. Тут ўсё вельмі проста. Лагічна, цалкам лагічна, згодны. Хацеў празмаўляць яшчэ пра рэформы ў нашых суседзяў у плане бюджэтнай палітыкі. Якіх памылак нам варта пазбягаць, а што, наадварот, выкарыстаць? Асабліва цікавіць досвед Украіны, як дзяржавы найбольш блізкай да нас. Вось ведаю, што па Украіне не раскажу, бо даўно не глядзеў на Украіну з іх сістэмай. У іх там быў пераход. Чым гэты пераход закончыўся, я ўжо не ведаю. То бок, я бы не арыентаваўся на Украіну, я бы арыентаваўся больш на Швецыю і Фінляндыю у такіх зменах. Браў бы іх мадэль такога сацыялізму, пабудаванага на такіх ліберальных рыначных падмурках. Калі мы пабудавалі такія ліберальныя рыначныя падмуркі, верхавенства права, то над гэтым можна будаваць вось такі сацыялізм і пераразмяркоўванне грошай. Але Швецыя ды Фінляндыя падаюцца настолькі далёкімі да нас, яны настолькі наперад пакрочылі. Можа, лепш нам арыентавацца на Польшчу, там, Літву ці Германію?
Навошта нам гэты скандынаўскі сацыялізм у рынкавай абгорцы? Пакуль што ни Польша, ни Литва не показали каких-нибудь таких досягненняў вялікіх. Вось гэта першае. Што датычыцца Германії, гэта федэратыўная краіна, яна там пабудавана увогуле інакш. Ось. А калі казаць пра Беларусь, то для нас, напэўна, і з пункту гледжання такого культурнага, і з пункту гледжання чаканняў грамадства і грамадзян ад дзяржавы і якога-небудзь такого вось образу, так, бліжэй за ўсё гэта Швецыя і Фінляндыя. Гэта рыначны, ліберальны такі капіталізм, а у падмурку, на гэтым падмурку стаіць вось такі паўночны сацыялізм. Бок, на мой погляд, гэта лепшая мадэль і з пункту гледжання фінансавай сістэмы дзяржавы, і з пункту гледжання падатковай сістэмы і пераразмеркавання грошай, бюджэтных сродкаў, бюджэтных грошай. Владимир, слухай, наколькі я разумею, праз не самы спрыяльны клімат, ну так скажам, табе давялося з'ехаць з Беларусі. Чым ты зараз займаешься і што з праектам «Кошт урада»? Мы працягваем працаваць з «Кошт урада». У нас працуюць аналітыкі працуюць, мы пішам невялікія артыкулы. Напрыклад, у тэлеграм-канале у нас ёсць такія наш канал «Наши грошы». Запрашаю усіх падпісвацца, мы там робім такую аналітыку, распавядаем людям, што адбываецца, што будзе адбывацца, што адбываецца за грашамі і так далей. Таксама мы працуем з праектам Open Tenders, глядзім, дзе наши прыкарытныя чыноўнікі, прыкарытныя бізнесмены крадуць грошы. Вось. Ну і таксама я працягваю працаваць з Petitions Buy. Стараемся дапамагаць людям збіраць подпісы, каб людзі на месцах маглі нешта змяніць. Зразумела, што цяпер гэта стала значна цяжэй нешта мяняць, так? Пасля жніўня 2020 года гэта стала цяжэй, пасля нашай блакіроўкі ў жніўні 2021 года гэта стала яшчэ цяжэй. Ось, нарабілі мы люстэрак нашага сайта, зрабілі чат-бота, праз якога таксама магчыма праводзіць кампаніі па збору подпісаў. Цяпер вайна, цяпер увогуле ўсё цяжка. Але я мяркую, што патрэбна будаваць такую грамадскую актыўнасць, грамадскі актывізм. Патрэбна падтрымліваць актывістаў у Беларусі на месцах, каб цеплілась гэтае жыццё. Каб людзі, якія жывуць у Гомелі, у Рэчыцы, у Шчучыншчыне і у іншых гарадах нашай краіны маглі свае ідэі апублікаваць, ну і сабраць пад імі подпісы і заявіць аб тым, што яны як актывісты хочуць дасягнуць і паказаць падтрымку гэтых ідэй з боку мясцовых грамадзян і мясцовай супольнасці. А як табе здаецца, у будучай сапраўды вольнай і незалежнай Беларусі такія праекты, як «Кошт урада» альбо «Petition Buy» будуць запатрабаваныя? Бо можна ж сказаць пра тое, з чым займаецца «Кошт урада», проста будуць рабіць журналісты, адмыслоўцы з нейкіх эканамічных аддзелаў, незалежных СМІ. А наконт петыцыяў можна сказаць, што пры сапраўднай дэмакратыі, можа, і у нас будуць сапраўды лагодныя, эфектыўныя чыноўнікі, якія без усялякіх петыцый будуць выконваць вашыя абгрунтаваныя, можа, не зусім, але патрабаванні і прапановы. Але, як паказвае практыка, гэтага не адбываецца. СМІ мала цікавяцца такімі нішавымі тэмамі, а тэма дзяржфінансаў, публічных фінансаў – гэта тэма нішавая. І толькі такія найбуйнейшыя СМІ могуць трымаць журналіста у сябе, які піша гэтыя агляды. Праца у нас будзе і па «Кошту урада». Што датычыцца чынавенства, то я тут хутчэй песіміст, чым аптыміст. Заўсёды будуць якія-небудзь праблемы, якія ігнаруюць мясцовыя чыноўнікі, незалежна ад таго, гэта дэмакратыя альбо гэта
тоталітарызм, і заўжды будуць людзі, якія хочуць чагосьці дасягнуць, і гэтым людзям патрэбны якія-небудзь інструменты, как заявіць о сваіх пажаданнях, заявіць о сваіх праблемах, і добіцца чагосьці і ад мясцовых дэпутатаў, і ад мясцовых чыноўнікаў, неяк паўплываць на тыя рашэнні, якія прымаюць улады і мясцовыя, і нацыянальныя. Бок чым больш дэмакратыі, тым больш насамрэч патрэбы ў такіх інструментах. І іх будзе не меней, а нават болей, бо болей людзей будзе цікавіцца тэмай мясцовага самакіравання, добраўпарадкавання сваёй тэрыторыі, аховы здароўя, адукацыі і так далей. Звычайна дэмакратызацыя ідзе побач з ускладненнем і павелічэннем разлічных розных таких демократичных институтов, инструментов и так далее. Это звычайно при диктатуре и тоталитаризме скорочается колькость таких инструментов. При демократии яна толькі расце. Сапраўды працы хопіць для ўсіх. Галоўнае не быць абыякавымі і праяўляць сваю актыўнасць. І тады ў нас все атрымаецца. Вялізны дзякуй табе за такую плённую размову. Мне ж по традыцыі застаецца нагадаць нашым слухачам, што ўсе выпускі нашых падкастаў вы можете знайсці ў iTunes, Google, SoundCloud, Spotify, ды пакуль што Яндекс.Музыцы. Не забывайцеся на рэгіёны родныя, каб зусім не ўмёрлі. Всем дзякуй. Будзем верыць і пераможам. Беларусь будзе вольнай, дэмакратычнай і прававой дзяржавай.